Вітаю вас, шановныя сябры, гэта Магілёўшчына гістарычная з Алексеем Батюковым. Подписывайтесь на наш канал, ставьте свои лайки, задавайте пытанні, комментуйте наши ролики. Ну, а зараз я працягваю, і ў першую чаргу, напэўна, я вам раскажу, што сёння у нас будзе зноўку невялічкая віктарына. Пераможца гэтай віктарыны атрымае вось такі зборнік навуковых артыкулаў з подпісамі аўтараў гэтых артыкулаў. Гэта Александр Григорьевич Агеев, гэта Игорь Александрович Пушкин, гэта у нас Юрий Михайлович Бубнов, знакамітыя магілёўскія актывісты і навукоўцы. Гэта у нас Шаруха Игорь Миколаевич. Іх подпісы, іх тэксты у гэтай кнізе. І таксама ў якасці падарунка будзе вось такая паштоўка з відам горада Магілёва, з відам касцёла Ксаверія. Ну, а паштоўкі зараз, як вы ведаеце, у цане. Так, пад мінулым роликам былі некалькі пытанняў, на которые трэба адказаць. Наталья Ветрова спытала, дзе беларусы здабывалі метал і ці рабілі ў Беларусі зброю. Ну, метал у гэты час, у ранейшы, папярэдні час у Беларусі здабываўся з балотнай руды. Балотнай руды даволі шмат, яе цяжка апрацоўваць, але ў выніку можна атрымаць хорошыя, даволі трывалыя металічныя прадметы. Яны саступаюць па сваёй трываласці сучаснай сталі, але для гаспадарчых патрэбаў і для того, каб у якасці зброі выкарыстоўваць, яны падыходзілі абсалютна ў гэты час. Праўда, рэсурсы гэтай балотнай руды не вельмі вялікія, поэтому металічнымі вырабамі даражылі. Даследчыкі, археолагі заўважаюць, што вось у гэты час, прыблізна да 16-17 стагоддзяў, былі такія трапяткі адносіны да металічных вырабаў, іх правілі, іх чынілі, іх практычна не выкідалі на смецце. А вось ужо пазней, калі пачне паступаць сюды на Беларусь масава высокаякасны добры метал з заходняй Еўропы, металічныя вырабы вырастуць у сваёй якасці і ў нас, з іх пачнуць вырабляць нашмат больш тонкія і трывалыя прадметы і узбраення, і не толькі ўзбраення. Было пытанне, ці рабілі у нас зброю, выраблялі зброю на Беларусі. Канешне, выраблялі. У ці то мінулым, ці то пазамінулым ролику я расказваў, што нават такую высокатэхналагічную зброю, як гарматы, выплаўлялі у нас і на Магілёўшчыне, у тым ліку, у Быхаўскай людвісарні. Адпаведна, зброю выраблялі тут ужо з тых часоў, калі появляется металлоапрацоўка, нават бронзавая металлоапрацоўка. Ёсць нават бронзавыя прадметы узбраення, знойдзеныя у нас і на Магілёўшчыне, у тым ліку. І як толькі выраб жалеза трапляе на наши землі, а трапляе ён з Сярэдняй Азіі. Наогул, выраб жалеза вынайшлі хетты ў 15 стагоддзі да нашай эры. Потым праз скіфаў гэтая тэхналогія прыйшла і на наши землі. Прыблізна у 7-м... Лічыцца, што першай культурай, которая стала прымяняць металлоапрацоўку жалезам, то есть вырабляць жалеза, была мілаградская культура, которая існавала на наших землях у 7 стагоддзі до нашей эры, 1 стагоддзі нашей эры. Мілаградская культура займала прыблізна, вот калі падзяліць тэрыторыю Беларусі як на 4 часткі, то яна, мілаградская культура, ахоплівае паўднёва-усходнюю чвэрць Беларусі. Магілёўшчыну, Гомельшчыну, частку Брэсчыны. Сендер задаў такое пытанне пад мінулым роликам, ці не плануеце записывать подкасты по гісторыі Магілёва. Я не думаў пра гэта. В прынцыпе, можна, калі знайду хорошы, цікавы фармат, калі не буду моцна заняты. Александр Вашчула задаў пытанне. Каля вёскі Даленшчына, Крычаўскі раён, ёсць мясціна пад назвай Вітаў-Калодзеж, явна штучнага паходжання. Што пра яе вядома? Так, зараз я гэта вам пакажу. Глядзіце-ка. Вось на гэтай мапе выдзелены практычна ўсе мясцовасці з назвай Вітаў, Вітаўтава, Вітава, якія зарэгістравалі навукоўцы. Гэтую мапу склаў вядомы беларускі гісторык, даследчык, у першую чаргу замкаў і артылерыі Мікола Волкаў.
Мэта, которую ставіць Мікола, гэта нанесці на мапу старажытныя дарогі і тракты, якія паявіліся з часоў узнікнення Великага княства Літоўскага, з часоў Вітаўта, з часоў Альгерда. І, як вы можете пабачыць, па ўсёй Беларусі россып такіх назоваў, дзе мы сустракаем імя Вітаўта, Вітаўтавы ключ, Вітаўтава дарога, Вітаўтава альбо Вітава зямля, Вітаўна земля, вось бачыце, ёсць нават вітаўтавы відэльцы і вітаўтавы талеркі, Вітаўтава дарога, Вітаўтавы мост. На гэтай мапе адсутнічае Магілёўшчына, Гомельшчына, Брэшчына. Ён вось пакуль толькі дайшоў да вось паўночнай і цэнтральнай часткі Беларусі, потым ён аж дайдзе да нашых тэрыторый. Скажу, што акрамя вось гэтага Вітава калодзежа каля вёскі Даленшчына ёсць таксама ўзгадка пра Вітаў калодзеж пад Быхавым. Ёсць яшчэ і пад Гомелем таксама Вітаў калодзеж. Дык вось, што мог адзначаць гэты мікратапонім? Ну, навукоўцы лічаць, што існуе два варыянта. Безумоўна, гэта гістарычная народная памяць пра канкрэтную гістарычную асобу. Пра Вітаўта, который зафіксаваўся ў народнай памяці моцна, трывала зафіксаваўся. Не толькі ён зафіксаваўся, ёсць некаторыя, але нашмат менш распаўсюджаныя мікратапонімы, якія звязваюцца з гістарычнай памяццю. Напрыклад, пра Стэфана Баторыя. Ёсць каралеўскі ручай пад Наваградкам, пад Пінскам ёсць крыніца каралевы Боны, то бок некаторыя гістарычныя асобы увайшлі трывала вось такім чынам у народную памяць, але адначасова ёсць версія, што трэба ўспрымаць гэтыя назовы як умоўныя. Яны могуць быць звязаны не асабіста з Вітаўтам, а быць звязаныя з у прынцыпе успрыняццем мас народа вітаўтавых часоў як аналаг нейкай глыбокай старажытнасці. І ўсё тое, што яны хацелі, людзі, якія пражывалі ў гэтых мясцовасцях, хацелі адзначыць як штосьці старажытнае, яны давалі гэтаму назву Вітаўтава, тое ці тое. Такім чынам, гэтая назва павінна была падкрэсліць старажытнасць нейкага аб'екта у параўнанні з нейкімі іншымі аб'ектамі, навейшымі аб'ектамі, там, калі, напрыклад, суіснавалі две крыніцы, вот это новая, а та старая Вітаўтава. Ну, вось прыкладна такую ацэнку можна даць вось гэтаму мікратапоніму. Гэта ўсё па вашых пытаннях, зараз пойдзем далей. Так, ну і наш ролик сёння называецца «Памылка караля». Сапраўды, у гэты час наш вялікі князь і кароль Жыгімонт Стары здзейсніць памылку, которая вельмі моцна паўплывае на геапалітычную сітуацыю ва ўсім рэгіёне. Будзе мець гэтая памылка даўгое гістарычнае рэха. А што магло б адбыцца, калі б ён не дапусціў гэтую памылку? Ну, магло б, напрыклад, не адбыцца першага, другога, трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай, першай, другой сусветных войнаў, той аб'яднанай Германіі, который ў выніку потым паявіцца на мапе свету. Канешне, ну, паколькі існуе закон гістарычнай дэтэрмінацыі, нейкія падобныя працэсы адбываліся, але ўжо дакладна можна сказаць, што яны мелі б зусім іншую канфігурацыю. Прынамсі, у авангарде гэтых працэсаў бы яўна не стаяла Прусія. Прусія гэтых часоў, Прусія, пра которую зараз мы будзем расказваць, яна была такім своеасаблівым плавільным котлом, дзе мясцовае балцкае насельніцтва германізіравалася, паступова і упэўнена германізіравалася, хаця вось на часы, пра которые мы кажам, пачатак 16 стагоддзя, балцкая свядомасць яшчэ захоўвалася ў значнай часткі насельніцтва. У прыватнасці, да гэтага часу яшчэ адносіцца шэраг дакументаў, напісаных на прускай мове. Але гэтае балцкае насельніцтва будзе працягваць германізіравацца, а частка гэтага германізіраванага балцкага насельніцтва будзе потым паланізіравацца. Ну, гэта мы пабачым наперадзе. Такім чынам, што адбываецца? 1517 год. Ідзе вайна Масковіі супраць Вялікага княства Літоўскага, і маскоўскі князь Васілій III у гэты час вырашае ўзяць сабе ў якасці саюзнікаў Тэўтонскі ордэн, адпраўляе сюды пасольствы, усталёўвае кантакт дзеля аб'яднання сваіх сілаў супраць ВКЛ і супраць Польшчы. Тэўтонскім ордэнам зараз кіруе вось гэты чалавек.
Гэта Альбрехт Гогенцоллерн. Ён быў сынам маркграфа Бранденбургскага Фрыдрыха Гогенцоллерна. Для нас гэта вельмі важны факт, потым вы пабачыце. Яго маці была Софія Егелонка, якая прыходзілася сестрой Жыгімонту старому, каралю і великаму князю літоўскаму. Адпаведна, Альбрехт Гогенцоллерн гэта пляменнік Жыгімонта старога. Менавіта ухвала Жыгімонта паспрыяла таму, каб Альбрехт стаў великім магістрам Тэўтонскага ордэна, але Альбрехт ніякай удзячнасці не адчуваў у дачыненні да Жыгімонта. У крытычныя і вырашальныя для ВКЛ і Польшчы часы той самай вайны супраць Масковіі ён не аказаў воінскай дапамогі, ніякага кантынгента не выслаў, хоць абавязаны быў гэта зрабіць. Ён ухіляўся таксама ад выплаты даніны, который павінен быў высылаць каралю Польшчы. Чаму ён быў абавязаны высылаць кантынгент, высылаць даніну? Падзеі, якія да гэтага прывялі, адбыліся за 50 гадоў да гэтага. У 1454-1456 годах адбывалася вайна Тэўтонскага ордэна і Польшчы. 13-гадовая вайна. Нярэдка ў нашай папулярнай літаратуры можна сустрэць такое вызначэнне, што перамога на Грунвальдскім поле, перамога над Тэўтонскім ордэнам ВКЛ і Польшчы мела вырашальнае значэнне, цалкам знішчыла гэтую пагрозу з боку нямецкіх рыцараў для нашых земляў. Гэта зусім не так. Тэўтонскі ордэн працягваў існаваць у якасці моцнай сілы ў гэтым рэгіёне. Ён быў непасрэдным канкурентам, сапернікам той самай Польшчы. Ён усё яшчэ таіў пагрозу. Перамога над ордэнам, якая адбылася ў 1460-х годах, яе, здабыла Польшча, была драматычнай, нелёгкай, непростай перамогай. Нягледзячы на тое, што Польшча валодала агромністымі людскімі рэсурсамі, фінансавымі рэсурсамі. Зараз яна знаходзіцца ў росквіце. Тэўтонскі ордэн усё ж такі змог навязаць барацьбу гэтай дзяржаве, сур'ёзную барацьбу. Казімір Егелончык, які кіраваў Польшчай падчас 13-гадовай вайны, апынуўся у сітуацыі крызісу, не хапала грошай. Варта адзначыць, што Польшча ў гэты час ваявала пераважна наёмнымі войскамі, а паспалітае рушанне яно склікалася толькі ў часы смяротнай небяспекі для дзяржавы. Цяжка было склікаць гэтае рушанне. Надо было ўсіх пераканаць у тым, што варта зараз менавіта пайсці ваяваць. Ключавым пераломным момантам у той вайне стала Віслінская бітва. Давайте пабачым выяву гэтай бітвы. У выніку, яна адбылася ў 1463 годзе. У выніку гэтай бітвы Тэўтонскі ордэн губляе увесь свой флот. Па выніках вайны Польшча змагла заваяваць заходнюю Прусію. Уся Прусія, калі падзяліць яе на две часткі, падзялілася на тую частку, яна тут выдзеленая чырвоным на гэтай карцінцы. Дык вось, гэтая частка адышла да Польшчы. Яна будзе называцца Прусія каралеўская. Яна захоўвала частковую аўтаномію, яна магла склікаць свае мясцовыя прускія соемікі, могла друкаваць, штампаваць сваю манету. У Торуні знаходзіўся манетны двор, але ўсё ж такі гэта была тэрыторыя феадальна залежная ад Польшчы. Таксама разам з Прусіяй адышлі да Польшчы такія буйныя гарады, як Данцыг, таксама Эльблонг, і, уласна кажучы, Торунь. І таксама да Польшчы адышла такая тэрыторыя, которая называлася Вармія. Вось яна, гэтая Вармія, на крыху пазнейшай мапе 1635 года мапа. Вось чырвоным вызначаная Вармія з цэнтрам у горадзе Ольштын на гэты час. Дык вось, Тэўтонскі ордэн прызнае сябе васалам польскага караля і абавязваецца выплачваць даніну, а таксама абавязваецца высылаць воінскі кантынгент у дапамогу польскаму каралю. Вось менавіта ад гэтай залежнасці імкнуўся пазбавіцца Альбрехт Гогенцоллерн. У 1517 годзе ў Маскве быў заключаны Маскоўскі
Маскоўска-Тэўтонскі саюз, паводле якога Васілій III адпраўляе Тэўтонскаму ордэну грошы для найму 12 тысяч воінаў, 10 тысяч пехацінцаў, 2000 вершнікаў. А Тэўтонскі ордэн абавязуецца ў гэты час сумесна атакаваць Польшчу і ВКЛ, што неўзабаве і адбудзецца. Альбрехт Гагенцоллерн абвясціў прэтэнзію Польшчы, абвінаваціўшы яе ў тым, што яна незаконна акупіравала прускую тэрыторыю і на працягу 50 год нанесла страты Тэўтонскаму ордэну. Ён запатрабаваў вернуць каралеўскую Прусію, вернуць в армію, выплаціць кампенсацыю за акупацыю вось гэту 50-гадовую у памеры 1,5 мільёна гульдэнаў. Прусские сеймики, которые дзейнічалі вот на той тэрыторыі каралевскай Прусіі, яны абвясцілі вайну Тэўтонскаму ордэну. Генеральны сейм Польшчы ў 1519 годзе абвясціў таксама пра пачатак вайны з Тэўтонскім ордэнам. Варта адзначыць, што Вялікае княства Літоўскае не аказвала дапамогу Польшчы ў гэтай вайне, паколькі было занятае вайной з Масковіяй, понятна, ў гэты час. Пачатак вайны быў за палякамі, яны атакавалі Кёнігсберг, яны атакавалі Клайпеду, таксама Пілаў, дакладней, яны іх блакавалі з мора. Аднак у 1520 годзе Тэўтонскі ордэн змог нанесці некалькі балючых і рашучых контратак польскай арміі, разграмілі польскую армію ў Мазовіі. Чаму гэта было магчыма? Дапамаглі не толькі тыя наёмныя воіны, которые былі ўзятыя за маскоўскія грошы, але таксама ў гэты час Тэўтонскі ордэн атрымаў цэлы вал добраахвотнікаў з тых германскіх княстваў, дзяржаў, якія ўваходзілі ў свяшчэнную рымскую імперію. Гэта было звязана з тым, што Польшча, напаўшы на Тэўтонскі ордэн, атрымала папрокі з вялікай колькасці розных еўрапейскіх двароў ад розных палемістаў у сувязі з тым, што Польшча напала на добрых хрысціян, паднялі руку на хрысціян. І сюды хлынуў такі поток добраахвотнікаў у Тэўтонскі ордэн, што дапамагло ордэну нанесці некалькі сур'ёзных страт, сур'ёзных паражэнняў польскай армії. У пачатку 1521 года Тэўтонскі ордэн свае сілы амаль што ўжо вычарпаў, а Польша ніяк не магла нанесці нейкі рашучы удар і таксама вычэрпвала ўжо свае фінансавыя магчымасці, людскія магчымасці для барацьбы супраць Тэўтонскага ордэна. Такім чынам, на пачатак 1521 года вызначылася некае такое невялікае статус-кво, калі рэзервы свае вычарпалі абедзве дзяржавы, але неабходна ўлічваць, што Польшча ў гэты час мела несапастаўляльна вышэйшыя рэзервы і рэсурсы, которые можна было, крыху пацярпеўшы, пастараўшыся, пачакаўшы, можна было б мабілізаваць і даціснуць, закончыць ужо гэтую справу з Тэўтонскім ордэнам, далучыць таксама і тэўтонскія тэрыторыі у свой склад, працягваць працэс паланізацыі яшчэ і на гэтых землях, дакладней, пачаць гэты працэс паланізацыі. І у самой унутранай палітыцы Польшчы фарміруюцца две партыі. Гэта партыя, которую узначальвае вось гэтая асоба. Гэта Кшыштаф Шыдлавецкі, буйны польскі магнат, который выказваў такую калегіяльную пазіцыю буйной магнатэрыі Польшчы. Яны былі супраць працягу гэтай вайны. Яны лічылі, што дасягнута ўжо дастаткова ў гэтай вайне. А другую партыю узначальваў Ян Ласкі. І ў склад гэтай партыі ўваходзіла вялікая колькасць шляхты, якія лічылі, што неабходна працягваць вайну, необходно нанести разгром Тэўтонскому ордэну, уключить орден у склад Польшчы. Канчатак войны, можно сказать, был адзначаны тым фактом, что Тэўтонскі орден уже вычарпаў свои ресурсы, свои резервы. Яны напали на город Ольштын, столицу в армии, паспрабавалі яго захапіць, але тут, уласна кажучы, пытанне з нашай віктарыны: хто змог абараніць город Ольштын ад Тэўтонскага ордэна? Вы дакладна ведаеце гэтага чалавека, які здолеў арганізаваць абарону Ольштына і нанесці паражэнне тэўтонцам. Пішыце ў каментарыях, і вам будуць вось такія прызы. Нагадаю, паштоўка і зборнік навуковых матэрыялаў.
Таким чынам, пачатак 1521 года, недзе сакавік месяц, у Польшчы перамагае ўсё ж таки партыя, якую узначальвае Кшыштаф Шыдлавецкі, які імкнуўся да замірэння з Тэўтонскім ордэнам, да сканчэння вайны. Да таго ж, на рашэнні, якія зараз прымаюцца, уплывае новы імператар свяшчэннай рымскай імперіі Карл V Габсбург, які заклікаў тэрмінова спыніць ваенныя дзеянні, паколькі зараз чакалася, што адбудзецца буйное нападзенне турак асман на Венгрыю. У выніку Польша і Тэўтонскі ордэн дамовіліся 5 красавіка 1521 года пра 4-гадовае перамір'е. Перамір'е было дасягнутае, і як ім карысталіся бакі. У Польшчы ў гэты час ўсё ж таки схіляліся, што можа варта было бы дадавіць ордэн вернуцца вось да ваенных дзеянняў. У ордэне адбываецца вельмі цікавая трансфармацыя, прычым адбываецца гэтая трансфармацыя з асобай самого вялікага магістра. Ён у 1523 годзе сустрэўся ў Віттенберге з Мартинам Лютэрам. Мартин Лютэр прапанаваў Альбрэхту Гагенцоллерну ператварыць Тэўтонскі ордэн з манаскай каталіцкай дзяржавы ў светскую пратэстанцкую дзяржаву. І што цікава, Альбрэхту гэтая ідэя спадабалася. Ён у гэты час усвядоміў, што ягоная брація, вось гэтыя самыя монахі Тэўтонскага ордэна, яны загразлі ў распусце, не прытрымліваюцца зароку бясшлюбнасці. Пагэтаму ён напісаў спецыяльную адозву да вось гэтай самай браціі і прапанаваў ім усім перайсці ў лютэранства, у пратэстантызм, і цяпер жыць у шлюбнай цнатлівасці. Як не дзіўна, але монахі Тэўтонскага ордэна успрынялі гэтую ініцыятыву з ухвалай, і па сутнасці з гэтага моманту пачынаецца трансфармацыя Тэўтонскага ордэна ў новую светскую дзяржаву. Гэтыя ініцыятывы былі падтрыманыя і ў Польшчы. 8 красавіка 1525 года заключаецца Кракаўскі мір, паводле которага Тэўтонскі ордэн быў ператвораны ў герцагства Прусія, которое будзе падуладнае Польшчы, феадальна залежная ад Польшчы, і светская дзяржава. Гэтае герцагства перадавалася па спадчыннай лініі толькі нашчадкам Альбрэхта Гагенцоллерна. Гэта вельмі важная агаворка, што толькі яго асабістыя нашчадкі павінны потым будуць кіраваць Прусіяй, потому што палякі цудоўна разумелі, што ў выпадку, калі гэтыя прускія Гагенцоллерны аб'яднаюцца з бранденбургскімі Гагенцоллернамі, то можа ўзнікнуць буйная нямецкая дзяржава на паўночных межах Польшчы, якая будзе імкнуцца да аб'яднання, да паглынання той самай каралеўскай Прусіі, которая была аднятая вось у Тэўтонскага ордэна папярэдне. Гэта можа перайсці, трансфармавацца ў новае супрацьстаянне, і яшчэ невядома, хто ў гэтым супрацьстаянні пераможа. Уласна кажучы, гэта мы потым і пабачым. А пакуль што 10 красавіка 1525 года Альбрэхт паднёс на кракаўскім, на цэнтральнай плошчы горада Кракава, на кракаўскім рынку урачыстую даніну. Гэта потым будуць называць пруская пашана. Вось выява гэтай даніны на карціне Яна Матэйкі. Вельмі такая песімістычная карціна, як потым мы пабачым. Ну і амаль што ўсе гісторыкі польскай дзяржавы успрымаюць гэтую падзею як ракавую. Такім чынам, Жыгімонт прымае прускую пашану, Гагенцоллерн прыносіць даніну, як быццам бы цяпер ужо як пераможаны бок свайму пераможцу. А што мы будзем бачыць далей? У пачатку 17 стагоддзя кароль польскі і вялікі князь літоўскі Жыгімонт Ваза дасць дазвол, каб бранденбургскія Гагенцоллерны перанялі трон ва ўсходняй Прусіі. І, уласна кажучы, утворыцца тая самая бранденбургская дынастыя, которая будзе панаваць і ў Прусіі, і
у Марцы, Бранденбург. Пазней, падчас шведскага потопа, Фрыдрых Вільгельм Бранденбургскі вызваліў Прусію ад феадальнай залежнасці ад Польшчы цалкам. Яго праўнук Фрыдрых II Вялікі прыняў удзел у першым падзеле Рэчы Паспалітай у 1772 годзе. У 1871 годзе Прусія створыць германскую імперію, якая пачне Першую сусветную вайну, якая праіснуе до 1918 года. Потым яна трансфармуецца ў Веймарскую рэспубліку, которая потым стане у 1933 годзе Трэцім рэйхам. Ну а пакуль што 1517 год Альбрехт Гагенцоллерн трансфармуе свой Тэўтонскі ордэн у светскую дзяржаву і заклікае у Прусію, которая стане першай пратэстанцкай дзяржавай у Еўропе, усіх тых, каго па рэлігійных прычынах пераследуюць у астатняй Еўропе. Гэта прывядзе да потока перасяленцаў у Прусію, што прывядзе таксама і да эканамічнага росту. Ну а падсумаваць гэтыя ўсе падзеі, якія выяўлены вось на гэтай карціне, можна словамі аднаго польскага біскупа і паэта, якога звалі Станіслаў Хазюш, які напісаў такія радкі: «Хіба нельга назваць вар'ятам монарха, які, маючы магчымасць лёгка скончыць з пераможаным, палічыў за лепшае паказаць яму свае добрыя вочы». Так заканчивается гэты этап. Такой была памылка караля. Ну а зараз, як ужо у нас заведена стала, я раскажу вам про тыя падзеі, якія адбываюцца у гэтыя самыя часы у астатніх рэгіёнах свету. У 1520 годзе некалькі соцень іспанцаў Эрнана Кортеса разгромілі амаль што 20-тысячную армію ацтэкаў у бітве пры Атумбе. Гэта прывядзе да падзення ацтэкскай імперыі. Гэтая бітва лічыцца прыкладам некай проста фантастычнай удачы ці проста дзіва. Усяго некалькі соцень, я нагадаю, некалькі соцень гэтых самых іспанскіх канкістадораў, з якіх 23 чалавекі ўсяго былі на конях, астатнія былі пешымі. Амаль што ўсе яны былі параненыя, паколькі іх зусім нядаўна выгналі з Ценочтитлана. Супраць іх 20-тысячнае войска індзейцаў, але масавасць гэтага індзейскага войска іграла якраз такі супраць саміх індзейцаў, паколькі яны перашкаджалі адзін аднаму ў гэтым баі, у гэтай бітве, тады як іспанцы просто як вот уцюгом праходзілі па шэрагах індзейцаў, нарэшце знішчыўшы аднаго з правадыроў індзейцаў, пасля чаго усе індзейцы уцяклі просто з гэтага поля боя. Гэтая перамога іспанцаў прывяла да таго, што народы, якія былі паняволеныя ацтэкамі, заключылі саюз з іспанцамі, і неўзабаве ацтэкская імперія будзе знішчаная, зрынутая. У тым жа самым 1520 годзе Фернан Магеллан адкрывае Ціхі акіян і Магелланаў праліў, адпаведна. У 1521 годзе у Эльзасе упершыню паявілася навагодняя ёлка. У 1522 годзе разанскі князь Іван Іванович уцячэ ў Велікакняства Літоўскае. Разанскае княства зусім незадоўга да гэтага было захопленае Масквой, а разанскі князь Іван Іванович імкнуўся адрадзіць незалежнасць гэтай дзяржавы, у яго не атрымаецца, і ён знойдзе прытулак у Літве. Такі шлях для палітычнай апазіцыі у Масковіі будзе пракладзены вось у гэты час, і потым мы пабачым да вялікай колькасці падобных уцёкаў у Літву з Масквы. Ну і ў 1523 годзе Мікола Гусоўскі выдае песню пра зубра. Пра гэта і пра многае іншае ў наступных роліках. Усяго вам добрага, да пабачэння.